Вітаю! Дозвольте представить проект герба агрогородка Щорсы Новогрудского района, административный центр Щорсовского сельсовета, насельніцтва каля 600 чоловік. Широкую відомість по всій Європі Щорси набули у другой полові 18 століття, дякуючи дійності Іахіма Літовора Храбтовича, громадського і державного діяча Речі Посполітої, який стояв для витоку створення адукаційної комісії першого в Європі Міністерства адукації. І він значно павялічив кількість школ різних узроўняў, заснував відому у Європі бібліятэку, яка налічвала до 20 тисяч асобнікаў. Гэта адлюстравана ў прапануемым праекце герба Щорсаў. Герб агрогородка Щорсы уяўляе сабой перасечаны варажскі шчыт. Шчыт – сімвал абароны. Белае поле ў яго галаве сведчыць, што вышэй за ўсё жыхары Щорсаў цэняць свабоду, ісціну і чысціню намераў. Сіні колер цэнтральнай часткі шчыта сімвалізуе прыгажосць і веліч шчорсаўскай зямлі. Вернасць справам продкаў – галоўная задача шчорсаўцаў, аб чым нагадвае выява палаца Храбтовича. Чырвоны колер ніжняй часткі шчыта сімвалізуе нашу сілу. Лук са стралой паказвае, што наша сіла магутна і накіравана на авалодванне ведамі і мудрасцю продкаў. Аб гэтым сведчыць раскрытая кніга. Дзякую за ўвагу.